Мяне першай правялі ў пакой для гэтак званага адпачынку. Я не ведаю, ці бываюць там вязні калі-небудзь, там стаяць некаторыя кампутары, там такі пакой нагадвае нейкі ленінскі пакой у войску, калі глядзець на фотаздымках. І недзе цягам 5 хвілін заходзіць супрацоўнік калоніі, і за ім ужо заходзіць Зміцер. Зміцер быў шакаваны не менш, чым я, таму што ён таксама, відаць, до конца не верыў, што гэта можа адбыцца, і што ён зараз адкрые дзверы, а там стаіць адвакат, который зноў скажа, што ведаеш, Зміцеру зноў не атрымалось, перанеслі, там што-то здарылася. Але, ну, слава Богу, здарылася так, што ён пабачыў менавіта мяне, зняў шапку, я пабачыла цалкам аголеную галаву. Я яшчэ аджартавалася, што я ведала, што ён гадаваў хоць трошку валасы, каб мяне можна не спужаць, як ён пісаў, жартаваў. Але яму сказалі, што там закуюць кайданкі і паголяць наўмысна, калі ён гэтага не зробіць. Зміцер быў вельмі абрадаваны, таму мне складана судзіць, як ён там штодзённым жыць там, тому што, безумоўна, да мяне ён прыйшоў абсалютна шчаслівы, задаволены, мы вельмі былі рады, што ўсё атрымалася, таму што пакуль мы не пабачылі адзін аднога, я пастаянна думала, што штосьці зноў можа сарвацца. В апошні момант, літаральна. З аднаго пункту гледжання я па ім бачу ўсё, што ім прыйшлося перажыць, я бачу гэту нацянутую скуру, ён быў вельмі схуднелы, вельмі бледны. Але з іншага боку я глядзела ягоныя вочы і разумела, што гэта чалавек, который я бачыла літаральна ўчора, што ён абсалютна нічым не змяніўся. Я лавіла ягоны позірк і разумела, што ўсё тое самое. Мы падышлі да стала, дзе стаяла ўжо супрацоўніца з акцыю. Яна зачытала сваю прамову, адразу папрасіўшы прабачэння, што яна не будзе размаўляць па-беларуску. Мы сказалі, што мы як-небудзь гэта перажывем. І гэта сапраўды заняла ўсяго толькі некалькі хвілінаў. Яна спыталася, ці наша рашэнне з'яўляецца добравольным. Безумоўна, адказалі, што так. І пасля, калі мы ўжо паставілі свой подпіс, як я разумею, мы ўжо трошачкі адышлі да стала, падышлі супрацоўнікі турмы, і яны з'яўляліся нашымі сведкамі. Зміцер жартаваўся, што праз год мы будзем святкаваць, таму што мы з вамі ўжо фактычна сям'я. Все пажартавалі, яны разумелі ўсё, і яны нерваваліся, і мы нерваваліся. Але самае сумнае было тое, што нам не далі фактычна часу. Это было самае складанае, тому што я разлічвала, што нам дадуць хаця б там 10, 15, 20 хвілін паразмаўляць. Але так не сталася. У нас было літаральна 5 хвіліначак, мы адышлі, трошку паразмаўлялі, і все, до нас падышлі і сказалі, максимум 10, сказалі, што все, забіраем з метра. І Зміцер уже сам разумеў, што трэба сыходзіць, тому што все равно будзе канфліктная просто сітуацыя, што трэба сыходзіць.